Бульбашоў, що не спиш? Ти що там, тірабонькаєш? Не могу заснуть. Про інтеграцію думаю. Гляжу я на цябе і думаю, як мы уваходзім і выходзім. Уваходзім і выходзім у склад іншай дзяржавы. А ці заплаціў ты ўзнос членскі ў БРСМ? Якога ляду вы тут робіце, чэрці? А ну хузенька паднялі свае дубкі і справаздачу мне. У гэты раз вусна. Мне сказалі, што членскія ўзносы ў цябе маленькія. Хлусяць! Чым дакажаш, лайна кавалак? Бачыш яго? У гэтага БРСМаўца ніколі не бывае праблемаў. Ён заўсёды першы. І на хакей, і да мяне ў кабінет. Дубку падняў. Думаеце, жарты з вамі жартую? Хто не здасці грошы на газету «Звезда», аддзяру сраку. І не факт, што фразеалагізм. Хто не здаў грошы на чырвоны крыж, начны нарад. Адпрацоўку я вам аформлю заднім чыслом. Сметніца забрудзілася. На заднім двары. Спадзяюся, усе зразумелі мае тонкія намёкі на тоўстыя абставіны. Зараз, хутка, на актыў, пасіў, на першы, другі разлічыліся. І крокам руш. Уваход на кухню праз задні ход.